Раздел 13. Нікалас Фламель. Дамблдор упэўніў Гары не шукаць больш запаветнае люстэрка. Рэшту калядных вакацый пляшч-нябачнік правёў у згорнутым выглядзе на дне куфара. І ўсё-такі Гары ніяк не атрымоўвалася забыцца на ўбачанае ў люстэрку. Па начах яму сталі сніцца кашмары. Зноў і зноў ён бачыў, як бацькі знікаюць у страшным выбліску зялёнага святла, і чуў, як пранізлівы голас заходзіцца ў прыступе сатанінскага рогату. «Бачыш, Дамблдор меў рацыю. Гэтая люстэрка сапраўды зводзіць людзей з глузду», — сказаў Рон, калі Гары распавёў яму аб начных кашмарах. Герміёна, якая вярнулася ў школу за дзень да пачатку семестра, глядзела на рэчы інакш. Яна то ўпадала ў жах пры думцы, што Гары правёў цэлых 3 ночы па-за спальняй, блукаючы па калідорах замка. «Што калі б Філч злавіў цябе?» То шкадавала, што ён так і не высветліў, хто такі Нікалас Фламель. Дзеці амаль страцілі надзею знайсці згадку пра Фламеля ў бібліятэчных кніжках. Хоць Гары па-ранейшаму знаходзіўся ва ўпэўненасці, што дзесьці ўжо сустракаў гэтае імя. Тым не менш, разам з пачаткам семестра яны вярнуліся да сваіх 10-хвілінных набегаў на бібліятэку падчас перапынкаў паміж заняткамі. Пры гэтым Гары мог выдзяляць на пошукі яшчэ менш часу, чым астатнія двое, таму што ў яго зноў пачаліся трэніроўкі па квідычы. Вуд прымушаў сваю каманду выкладацца больш, чым калі-небудзь. Пахіснуць яго баявы дух не магло нішто, нават бясконцы дождж, які змяніў снегапады. Двайняты Уізлі стагналі і скардзіліся, абражаючы Вуда псіхам ненармалёвым. Але Гары ў дадзеным выпадку прыняў бок капітана, бо калі ім атрымаецца перамагчы Пуфендуй, яны абыйдуць Слізерын у барацьбе за кубак першы раз за апошнія 7 гадоў. Апроч цалкам зразумелага жадання выйграць матч, у Гары была яшчэ адна прычына старанна трэніравацца. Ён выявіў, што радзей бачыць кашмары, калі ад стомленасці засынае як падкошаны. Аднойчы пасля трэніроўкі, падчас якой каманда асабліва моцна вымакла і па вушы перапэцкалася, Вуд паведаміў дрэнную навіну. Ён якраз жудасна раззлаваўся на двайнятак Уізлі, якія здумалі бомбамі падаць зверху адзін на іншага. Прычым той, які падвяргаўся бамбаванню, прыкідваўся, што падае з мятлы. «Хопіць ужо хуліганіць», — заікатаў урэшце рэшт Вуд. «Менавіта з-за гэтага мы і прайграем матч, бо судзіць будзе Снейп. Ужо ён стане прыдзірацца па поўнай праграме, абы знайсці падставу зняць балы з Грыфіндора». Пры гэтай весцы Джордж Уізлі і на самай справе зваліўся з мятлы. «Снейп будзе судзіць матч?» Невыразна булькнуў ён скрозь бруд, што набіўся ў рот. «Хіба ён калі-небудзь судзіў квідычныя матчы? Ён не стане судзіць справядліва, калі ўбачыць, што ў выніку мы зможам абысці Слізерын». Усе астатнія чальцы каманды прызямліліся побач з Джорджам і таксама пачалі абурацца. «Ну а што я магу зрабіць?» — адбіваўся Вуд. «Нам трэба гуляць бездакорна, каб Снейпу не было да чаго прычапіцца, вось і ўсё». «Усё гэта, вядома, выдатна», — думаў Гары. «Але ў мяне свае прычыны жадаць, каб Снейпа наогул не было на матчы, асабліва, калі я буду ў паветры». Напрыканцы трэніроўкі усе затрымаліся, як заўжды, у распранальні, каб пагутарыць. Але Гары накіраваўся наўпрост у грыфіндорскую гасцінную, дзе заспеў Рона і Герміёну за мірнай партыяй у шахматы. Адзінае, у чым Герміёна адставала ад хлопчыкаў. Яна часта прайгравала, і Гары з Ронам знаходзілі гэта надзвычай карысным для яе. «Не гавары мне зараз, а нічога», — прамармытаў Рон, калі Гары сеў побач. «Мне трэба засяро...» Ён убачыў выраз твару сябра. «Што адбылося? У цябе кашмарны выгляд». Імкнучыся казаць вельмі ціха, каб ніхто іншы не пачуў, Гары распавёў сябрам аб раптоўным намеры Снейпа быць суддзёй на матчы па квідычы. «Не ўдзельнічай», — адразу сказала Герміёна.
Скажы, што ты захварэў, сказаў Рон. Скажы, што ты зламаў нагу, прапанавала Герміёна. Зламай нагу па-сапраўднаму, прапанаваў Рон. Не магу, адмёў усе гэтыя прапановы Гары. У нас няма запаснога лаўца. Калі я не буду гуляць, то Грыфіндор наогул не выйдзе на поле. Тут у гасцінную ўніз галавой зваліўся Невіл. Як ён наогул здолеў прабрацца ў дзірку за партрэтам, засталося загадкай. З першага погляду было ясна, што яго ногі скаваныя кайданным праклёнам. Яму, пэўна, прыйшлося як зайцу прыгаць па шматлікіх прыступках грыфіндорскай вежы. Зразумела, усе пачалі дзіка рагатаць, і толькі Герміёна кінулася да яго і вымавіла контрзаклён. Ногі Невіла адскочылі адна ад адной, як быццам паміж імі лопнула спружына, і, небарака калоцячыся з галавы да ног, змог нарэшце ўстаць. «Што здарылася?» – спытала Герміёна, дапамагаючы Невілу дайсці да крэсла і ўсаджваючы яго побач з Гары і Ронам. «Гэта Малфой», – дрыготкім голасам пачаў распавядаць Невіл. «Я натыкнуўся на яго каля бібліятэкі. Ён сказаў, што яму патрэбен паддоследны трус, каб папрактыкавацца». «Ідзі і распавядзі ўсё прафесару МакГонагал», – сілай выклікнула Герміёна. Невіл закруціў галавой. «Не жадаю лішніх непрыемнасцяў», – прамяўліў ён. «Ты павінен даць яму адпор, Невіл», – умяшаўся Рон. «Малфой звыкся хадзіць па галовах, але гэта ж не падстава схіляцца перад ім, каб яму было лягчэй ісці. Няма патрэбы нагадваць мне, што я недастаткова адважны для грыфіндорца. Малфой ужо зрабіў гэта за вас», – ціха вымавіў Невіл. У яго быў такі выгляд, быццам ён вось-вось заплача. Гары парыўся ў кішэні манты, дастаў шакалапку, апошнюю са скрынкі, падоранай на каляды Герміёнай, і працягнуў яе Невілу. «Ты каштуеш тузіна такіх, як Малфой», – сказаў Гары. «Бо шапка-размеркавальніца вызначыла цябе ў Грыфіндор, праўда? А Малфой дзе? У смярдзючым слізерыне». Невіл скрывіў вусны ў жаласным падабенстве ўсмешкі і разгарнуў шакалапку. «Дзякуй, Гары. Я, пэўна, пайду спаць. Возьмеш картку? Ты ж іх збіраеш?» Невіл пайшоў спаць, а Гары вырашыў зірнуць, які знакаміты вядзьмак дастаўся яму гэтым разам. «Зноў Дамблдор», – прамармытаў ён. «Гэтая картка мне патрапілася самай першай, калі…» Тут ён ахнуў ад здзіўлення. Перавярнуў картку, прачытаў тэкст. Потым павольна ўзняў вочы на Рона і Герміёну. «Я знайшоў!» – прашаптаў Гары. «Знайшоў Фламеля. Я ж казаў, што сустракаў гэтае імя раней, у цягніку, калі мы ехалі сюды. Слухайце, Дамблдор асабліва ўславіўся сваёй перамогай над злым ведзьмаком Грындэвальдам у 1945 годзе, вынаходствам 12 спосабаў выкарыстання драконавай крыві, а таксама сумеснай з Нікаласам Фламелем працай у вобласці алхіміі». Герміёна так і падскокнула. Даўно яна не была так узбуджаная, мабыць, з тых часоў, як ім выдалі сшыткі з адзнакамі за самую першую хатнюю працу. «Чакайце тут!» – выгукнула яна і панеслася ў спальню. Гары з Ронам хапіла часу толькі на тое, каб абмяняцца заінтрыгаванымі поглядамі, а Герміёна ўжо прыляцела назад з вялізнай старажытнай кнігай у руках. «Ніколі б не падумала, што тут таксама трэба шукаць», – узбуджана шаптала яна. «Я ўзяла гэта ў бібліятэцы даўным-даўно, так, лёгкае чытанне перад сном». «Лёгкае?» – усміхнуўся Рон. Герміёна цыкнула на яго, каб ён паводзіў сябе ціха, пакуль яна не знойдзе тое, што трэба, і, мармычачы пра сябе, пачала са страшнай хуткасцю гартаць старонкі. Урэшце рэшт яна адшукала патрэбнае месца. «Я так і ведала, я так і ведала».
«Казаць можна, або яшчэ не?» – спытаў Рон атрутна. Герміёна не звярнула на яго ніякай увагі. «Нікалас Фламель», – прачытала яна ўрачыста, «з'яўляецца адзіным вядомым на сённяшні дзень стваральнікам філасофскага камня». Але гэта не стварыла эфекта, на які разлічвала дзяўчынка. «Чаго?» – хорам спыталі Гары і Рон. «Ды няўжо вы не ведаеце? Слухайце, не, лепш самі прачытайце, вось тут». Герміёна падштурхнула кніжку бліжэй, і Гары з Ронам прачыталі наступнае. Сярэднявечныя даследаванні ў вобласці алхіміі уяўлялі сабою спробы стварыць так званы філасофскі камень, легендарнае рэчыва дзіўнай чароўнай сілы. Лічылася, што камень здольны ператварыць любы метал у чыстае золата. Таксама з яго дапамогай можна было вырабляць эліксір жыцця, напой, які дарыў неўміручасць таму, хто яго вып'е. На працягу шматлікіх стагоддзяў неаднаразова з'яўляліся паведамленні аб стварэнні філасофскага камня. Аднак адзіны рэальна наяўны камень належыць містару Нікаласу Фламелю, знакамітаму алхіміку і прыхільніку оперы. Містер Фламель, які летась адзначыў свой 665-й дзень нараджэння, вядзе самотнае жыццё ў Дэвоне разам са сваёй 658-гадовай жонкай Піранеллай. «Разумееце?» – усклікнула Герміёна, з цяжкасцю дачакаўшыся, калі Гары і Рон нарэшце скончаць чытаць. «Сабака ахоўвае філасофскі камень Фламеля. Няма сумненняў, Фламель папрасіў Дамблдора схаваць камень, бо яны сябры. Фламель ведаў, што за каменем хтосьці палюе, вось і вырашыў забраць яго з Грынгатса». «Камень, які робіць золата і не дае памерці», – сказаў Гары. «Не дзіўна, што Снейп жадае яго займець. То заўгодна б захацеў. Тым больш не дзіўна, што мы не знайшлі Фламеля ў найважнейшых вынаходствах сучаснай магіі», – уставіў Рон. «Які ж ён сучасны, калі яму 665, праўда?» Наступнай раніцы на абароне ад сіл зла, перапісваючы з дошкі спосабы лячэння ад укусаў пярэваратняў, Гары з Роном усё яшчэ абмяркоўвалі, што б яны сталі рабіць з філасофскім каменем, калі б ён у іх быў. І пакуль Рон не сказаў, што ён бы набыў уласную квідычную каманду, Гары не ўспамінаў ні пра Снейпа, ні пра матч. «Ведаеце, я буду гуляць», – рашуча паведаміў ён Рону і Герміёне. «Калі я не выйду на поле, слізерынцы падумаюць, што я спалохаўся Снейпа. Я ім пакажу, калі мы выйграем, дык хаця б з іх твараў знікнуць гэтыя гнюсныя ўсмешачкі». «Так, вядома, але калі толькі не давядзецца пасля матчу сашкрабаць з поля», – сказала Герміёна. Матч набліжаўся, і Гары нерваваўся ўсё больш, што б ён там не казаў сваім сябрам. Астатнія чальцы каманды таксама вельмі турбаваліся. Вядома, думка аб перамозе над Слізерынам у чэмпіянаце школы ўсіх прыводзіла ў захапленне, бо ўжо 7 гадоў гэта нікому не атрымоўвалася, але вось ці атрымаецца з такім прадузятым суддзёй. Акрамя таго, у Гары стварылася ўражанне, хоць упэўненасці вядома не было, што Снейп паўсюль ходзіць за ім. Спадзяецца заспець знянацку? Урокі зеллеварэння ператварыліся ў штотыднёвыя пакуты. Да таго жорсткі быў з Гары Снейп. Можа быць, здагадаўся, што яны даведаліся пра філасофскі камень. Незразумела, праўда, якім чынам. Часам Гары з жахам думаў, што Снейп умее чытаць думкі. Калі на наступны дзень сябры жадалі Гары поспеху перад дзвярамі распранальні, ён адчуваў, што яны разважаюць пра сябе, ці давядзецца яшчэ ўбачыць яго жывым. І гэта зусім не супакойвала. Наўрад ці Гары пачуў хоць слова з той балбатні, якой частаваў яго Вуд, пакуль ён апранаўся ў форму і агледжваў у руках свой знакаміты Німбус 2000. Тым часам Рон з Герміёнай знайшлі сабе на трыбуне месца побач з Невілам, які ніяк не мог зразумець, чаго гэта яны такія хмурныя і ўстрывожаныя.
І навошта гэта яны прынеслі з сабою на матч чароўныя палачкі? Гары аб гэтым не ведаў, але Рон і Герміёна даўно ўжо таемна практыкаваліся ў накладанні кайданнага праклёну. Ідэю, па сутнасці, падаў Малфой, калі наклаў гэты праклён на Невіла. Але зараз сябры рыхтаваліся ўжыць яго ў дачыненні да Снейпа, калі той выявіць хоць найменшы намер прычыніць шкоду Гары. «Не забудь, лакамотар Морціс», мармытала Герміёна ў вуха Рону, пакуль той хаваў чароўную палачку ў рукаў. «Я памятаю», – раздражнённа адгыркнуўся Рон, – «не нудзі». У гэты час у распранальні Вуд адвёў Гары ў бок. «Не жадаю аказваць на цябе ціск, Поттер, але ніколі яшчэ не было так важна схапіць снідж як мага хутчэй. Трэба скончыць гульню раней, чым Снейп паспее занадта моцна падсудзіць Пуффендую». «Уся школа сабралася», – сказаў Фрэд Уізлі, саўгануўшы галаву ў дзверы. «Нават, перапрошваю, Дамблдор падваліў». Сэрца ў грудзях у Гары выканала сальта марталя. «Дамблдор?» – перапытаў ён, кінуўшыся да дзвярэй, каб пераканацца. Фрэд не ашукваў. Срэбную бараду немагчыма было не заўважыць. Гары ледзь было не засмяяўся, такую палёгку адчуў. Зараз ён у бяспецы, не можа быць і гаворкі аб тым, каб Снейп паспрабаваў напасці на яго ў прысутнасці Дамблдора. Магчыма, менавіта таму ў Снейпа быў такі злы выраз твару, калі каманды выходзілі на поле. Гэта не схавалася і ад вачэй Рона. «Ніколі не бачыў Снейпа такім страшным», – шапнуў ён Герміёне. «Глядзі, узлятаюць, ой!» Хтосьці стукнуў Рона па патыліцы. Гэта быў Малфой. «Ах, выбачай, Уізлі, я цябе не заўважыў». Малфой зарагатаў, а потым звярнуўся да сваіх сябрукоў Крэба і Гойла. «Цікава, як доўга гэтым разам Поттер збіраецца пратрымацца на мятле? Паспрачаемся? А ты, Уізлі, жадаеш пары?» Рон не адказаў. Снейп толькі што даў пуффендуйцам права на пенальці з-за таго, што Джордж Уізлі патрапіў у яго нападалай. Герміёна, прыжмурыўшыся, неймаверным чынам скрыжыўшы пальцы і трымаючы рукі на каленях, пільна сачыла за Гары, які каршаком кружыў над гульцамі і выглядаў снідж. «Ведаеце, па якім, на мой погляд, прынцыпе адбіраюць гульцоў у каманду Грыфіндора?» – гучна спытаў Малфой праз некалькі хвілін, якраз тады, калі Снейп без усякіх бачных прычын прысудзіў Пуффендую яшчэ адзін пенальці. «Туды бяруць людзей, якіх шкада. Вось, напрыклад, Поттер. У яго няма бацькоў. Потым Уізлі, у іх няма грошай. Табе, Лонгбатам, таксама прамая дарога ў каманду. У цябе няма мазгоў». Невіл зрабіўся ярка-чырвоным, але тым не менш адважна звярнуўся да Малфою тварам. «Я каштую тузіна такіх, як ты, Малфой», – запінаючыся, сказаў ён. Малфой разам з Крэбам і Гойлам пакаціліся са смеху, а Рон, не вырашаючыся адарваць погляд ад гульні, падбадзёрыў. Скажы яму, Невіл». «Лонгбатам, калі б мазгі былі золатам, ты быў бы бядней за Уізлі, а гэта паказчык». У Рона нервы і так ужо былі на мяжы ад сталай турботы за Гары. «Слухай, Малфой, яшчэ адно слова! Рон!» – раптам ускрыкнула Герміёна. «Гары! Што? Дзе?» Гары раптам здзейсніў рэзкі нэрэц, які выклікаў узбуджэнне публікі, а потым пачуліся крыкі захаплення. Герміёна ўзнялася, запіхнуўшы перакрыжаваныя пальцы ў рот, і зачаравана глядзела, як Гары нібы куля нясецца да зямлі. «Уізлі, радуйся, Поттер знайшоў манетку», – здзекліва сказаў Малфой. Рон здрыгануўся. Малфой яшчэ не паспеў нічога зразумець, а Рон ужо сядзеў на ім і закручваў яму рукі за спіну. Невіл пахіснуўся, затым пералез праз спінку свайго сядзення і прыйшоў на дапамогу. «Давай жа, Гары!» – ускрыкнула Герміёна, ускокваючы на сядзенне, каб лепей разглядзець Гары, які ляціць прама на Снейпа.
Яна не прыкмячала ў сябе пад нагамі ані Рона з Малфоем, клубка рук-ног, які перыядычна выдаваў незразумелыя гукі. Гэта сплеліся ў адно Невіл, Крэб і Гойл. У гэтае імгненне ў небе Снейп развярнуў сваю мятлу якраз своечасова, каб зазначыць штосьці малінавае, што прамільгнула зусім побач. І ў наступную секунду вынырнуў Гары, трыумфальна ўзняўшы над галавой руку са злоўленым снітчам. На трыбунах усе ўсталі ў адзіным парыве. Гэта быў рэкорд. Ніхто не памятаў, каб снітч злавілі так хутка. Рон, ты дзе? Гульня скончаная, Гары перамог. Мы перамаглі, Грыфіндор перамог. Віскатала Герміёна, танцуючы, ускокваючы на сядзенні, саскокваючы з яго і кідаючыся ў абдымкі парваць і паціл у пярэднім шэрагу. Апынуўшыся ў фуце над зямлёй, Гары саскочыў з мятлы. Ён не мог паверыць у тое, што здарылася. Ён перамог. Гульня скончаная. Яна доўжылася каля 5 хвілін. Грыфіндорцы адзін за адным саскоквалі з мётлаў на поле. Гары ўбачыў, як недалёка прыземляецца Снейп з белым тварам і падкурчанымі вуснамі. І адчуў нечую руку ў сябе на плячу. Падняў галаву і сустрэўся поглядам з усмешлівым Дамблдорам. «Выдатна!» – пахваліў Дамблдор ціха, так, што толькі Гары мог учуць. «Прыемна бачыць, што ты не нудзіўся па люстэрку, займаўся справай, малайчына». Снейп злосна сплюнуў на зямлю. Праз некаторы час Гары адзін выйшаў з распранальні, каб аднесці Німбус 2000 у ангар для мётлаў. Даўно ўжо ён не быў такі шчаслівы. Ён здзейсніў штосьці, чым можна па-сапраўднаму ганарыцца. Больш ніхто не скажа, што ён вядомы толькі дзякуючы свайму імю. Ніколі яшчэ вячэрняе паветра не было такое свежае, не было такое чароўна салодкае. Гары цягнуўся па мокрай траве, яшчэ і яшчэ раз успамінаючы хвалюючыя падзеі апошняй гадзіны, якія зліліся ў яго галаве у адно расплывістае салодкае адчуванне. Грыфіндорцы збягаюць з трыбун, каб на плячах панесці яго з поля, на некаторай адлегласці Рон з Герміёнай скачуць уверх-уніз. Кроў з носу ў Рона, які тым не менш выкрыквае пераможнае «Ура!». Гары падышоў да ангара. Ён прыхінуўся да драўляных дзвярэй і стаў глядзець на Хогвартс. На вокны, што запальваліся чырвоным святлом у промнях вечаровага сонца. Грыфіндор выйграў, ён перамог, ён паказаў гэтаму Снейпу. Дарэчы, аб Снейпу. Утоены пад плашчом з каптуром, па прыступках замка хуткай хадой сышоў чалавек. Відавочна, не жадаючы быць заўважаным, ён крочыў у кірунку забароненага лесу і імкнуўся як мага хутчэй перасекчы двор. Радасць перамогі пакінула Гарры. Ён пазнаў гэтую хаду. Снейп ідзе ў забаронены лес у той час, як усе астатнія сядзяць за вячэрай. З чаго б гэта? Не разважаючы, Гары ўскочыў на мятлу і ўзняўся ў паветра. Бясшумна ўзляцеўшы над замкам, ён прасачыў, як Снейп паспешліва ўвайшоў у лес. Гары рушыў след за ім. Скрозь густыя кроны дрэў Гары не мог бачыць, куды накіроўваецца Снейп. Тады ён стаў лётаць кругамі, ніжэй і ніжэй, дакранаючыся вяршынь дрэў, пакуль нарэшце не пачуў галасы. Ён паляцеў на гук, бясшумна апусціўся на высокую бярозу і асцярожна палез па галінцы, трымаючы ў руках мятлу і імкнучыся разглядзець, што адбываецца ўнізе. Там, на цёмнай паляне, стаяў Снейп, і ён быў не адзін. З ім быў Квірл. Гары не бачыў выразу яго твару, але заікаўся Квірл значна мацней звычайнага. Гары з усіх сіл напружыў слых, каб не прапусціць ні слова з гутаркі прафесараў. «Не ведаю, навошта вам спатрэбілася сустракацца са мной менавіта тут, Северус. Я спадзяваўся, што мы здолеем захаваць наш сакрэт», сказаў у адказ Снейп ледзяным тонам.
Урэшце рэшт, навучэнцы не павінны ведаць аб філасофскім камені. Гары мацней нахіліўся наперад. Квірл нешта прамямліў. Снейп перабіў яго. Вы ўжо высветлілі, як можна прайсці паблізу гэтай жывёліны, якую трымае Хагрыд. Але, Северус, вам не спадабаецца, калі я стану вашым ворагам, Квірл, заявіў Снейп, робячы крок наперад да субяседніка. Я не ведаю, што вы... Вы цудоўна ведаеце, што я маю на ўвазе. Гучна ухнула сава, і Гары ледзь не зваліўся з дрэва. Ён аднавіў раўнавагу на наступных словах Снейпа. Наконт вашых фокусаў. Я чакаю. Але я не... Выдатна, перабіў Снейп. Неўзабаве у нас будзе магчымасць пагутарыць яшчэ. А да таго часу вы ўсё абдумаеце і вырашыце, на чыім вы баку. Ён накінуў каптур на галаву і імкліва знік. Стала амаль зусім цёмна, але Гары ўсё-такі мог бачыць Квірла. Той стаяў нерухома, нібы скамянеўшы. «Гары, дзе ты быў?» – пранізліва закрычала Герміёна. «Нашы перамаглі, ты перамог!» – екатаў Рон, барабанячы Гары па спіне. «А я паставіў Малфою фінгал, а Невіл адзін напаў на Крэба і Гойла. Ён усё яшчэ ў лякарні. Але мадам Помфры кажа, што з ім усё будзе ў парадку, а ён гаворыць, што яшчэ пакажа слізерынцам. Усе цябе чакаюць у гасцінай, мы наладзілі пір, Фрэд з Джорджам сцягнулі з кухні пірожныя і яшчэ шмат чаго». «Гэта ўжо ўсё роўна», – сказаў Гары амаль бязгучна. «Давайце знойдзем пусты пакой, я вам такое распавяду». Ён пераканаўся, што ў пакоі няма піўза і шчыльна зачыніў дзверы, а затым распавёў сябрам усё, што бачыў і чуў. Так што мы апынуліся правы. Гэта і на самой справе філасофскі камень, і Снейп спрабуе прымусіць Квірла быць саўдзельнікам. Снейп спытаў, ці ведае ён, як прайсці паблізу Флуфі, і яшчэ ён гаварыў пра нейкія фокусы. Значыць, камень ахоўвае не толькі сабака, але і якая-небудзь замова, а можа і не адна. Да таго ж, Квірл, напэўна, наклаў на яго які-небудзь заклён ад сіл зла, скрозь які Снейпу самому не прадзерціся. «Дык ты хочаш сказаць, што камень у бяспецы толькі датуль, пакуль Квірл не расколецца?» – устрывожылася Герміёна. «Тады камня не будзе да наступнага аўторку», – безапеляцыйна заявіў Рон.